бярэцца сістэма і яна разлівае растворы як ты хочаш. Мы будзем бачыць роботаў, і роботаў будзе шмат. А ці даверыла б ты роботу табе фрызуру зрабіць? Яшчэ не хутка AI там навучыцца ствараць чалавека. Таму, можа быць, некаторыя людзі будуць як матэрыял біялагічны. Гэты агульны штучны інтэлект будзе мець self-awareness. Мікіта, а навошта супрацівіцца гэтаму? Мне падабаецца чалавецтва. Там дзяўчына спампавала сабе прыладу з штучным інтэлектам бойфрэндам. Істота, з якой трэба лічыцца як з чымсьці жывым. Будзе не кепска. Вітанкі, сябры! З вами канал Ласкатухі. І сёння да нас з Янай у госці завіталі хлопцы Мікіта і Андрусь. Вітанкі. Вітаю. Так, вітанкі. І завіталі яны не проста так, а таму што сёння мы будзем абмяркоўваць штучны інтэлект. Я зараз папрашу, напэўна, ўсіх, каб вы, хлопцы, прадставіліся, адкуль вы і чым вы займаецесь, таму што мы вас не проста так паклікалі, а на гутарку. Мікіта. Так. Вітаю, меня зовут Микита Белоглазов. Я белорус, живу в Калифорнии, переехал у Варшаву, сам по профессии з'являюсь программистом, але со штучным інтэлектам не працую, але гэта тэма апошнія 3 гады, как это у мяне вісіць, вітае на маём на уме, і таму вельмі гэтай тэмай цікаўлюся. Таксама, чым яшчэ займаюся аўдыокніжкамі беларускімі, з'яўляюся заснавальнікам выдавецтва Audiobooks.by, і мы выдаем беларускія аўдыокніжкі. Ну, а таксама чалец Асацыі беларусаў Амерыкі. Так. Так, дзякую, Мікіта. Андрусь? Вітаю. Я таксама беларус, нарадзіўся у Глыбокім. Потым навучаўся ў ЗША. Пасля гэтага вельмі працяглы час жыў у Вільні. Так што трошкі зараз магу сказаць, што прынамсі па грамадзянству яшчэ ў дадатак і літовец. Пазней лёс занёс зноў назад у Штаты, дзе ўжо спачатку дыстанцыйна, зараз ужо так тут на месцы працую дзесьці прыблізна 6 год у сферы штучнага інтэлекту, і таксама праграміст. Фокусуюся на вялікіх моўных мадэлях, на розных такіх цікавых рэчах, которые зараз на вялікім хайпе, менавіта у такім практычным ключі, каб зрабіць гэта карысным для індустрыі, для прадпрыемстваў. Калі коротка. Яшчэ трошкі паэт і розныя там іншыя рэчы. Вялікі беларускі бэкграунд, што гэта ўжо оф-топ. Так, дзякую, Андрусь. Яна, мы ведаем, што хто глядзіць нашы Ласкатухі, што ты хімік-навукоўца. А можаш падрабязней распавесці, чым менавіта ты займаешся ў хіміі і ці выкарыстоўваеце вы штучны інтэлект? Штучны інтэлект не выкарыстоўваем напрамую ў маёй працы. І нават, я б сказала, мяне здзіўляе, што мы ўвогуле ніяк не абмяркоўваем гэта ў пазітыўным ключы, што выкарыстоўваць для таго, каб палепшыць свае даследаванні. Наадварот, трошкі так закраналі у сэнсе, што, божа мой, толькі адцягваюць увагу з важнага і у негатыўным ключы, што штучны інтэлект забраў усе нобелеўскія прэміі, і там, дзе можна было адзначыць нешта іншае ў хіміі, адзначылі тое, што было на хайпе. Хаця, і іншыя ёсць распрацоўкі, якія таксама вельмі важныя. Але хайп такая справа, што і да навукі дабралося. Так, чым я займаюся? Я займаюся радыёхіміяй, радыяцыйнай хіміяй. Калі канкрэтней, займаюся раздзяленнем розных металаў, металічных іонаў з
з мэтай атрымаць медычныя фармпрэпараты, вось радыёізатопы, а таксама вось раздзяленне таксама металаў датычнае перапрацоўкі ядзернага паліва. Ну, то бок я такі спецыяліст, які ведае, як раздзяліць металы, будь то для якой сферы, і калі металы гэтыя радыактыўныя, напрыклад, вось гэта ніжняя лінія ў перыядычнай сістэмы, актиноіды, лантаноіды, ну і яшчэ там парачка такіх элементаў у сярэдзіне перыядычнай сістэмы. Тады гэта таксама мая сфера спецыялізацыі. А наконт штучнага інтэлекту, я думаю, як і Мікіта, больш проста гэта напаўняла маю галаву вельмі вялікую частку часу апошнія гады, таму што я проста агулам цікаўлюся усякімі навінкамі навуковымі, тым, што можа змяніць свет, і гэта абмінуць як бы цяжка. Так, дзякуй, Яна. Ну і я камін-аут, я Воля, і я не навукоўца, не праграміст. І насамрэч я не скажу, што я прям вельмі цікавюся штучным інтэлектам, але мне ўвогуле цікавяць усе падзеі ў свеце, таму гэтую тэму таксама мы не маглі абысці. Мне хацелася ж запісаць гэтую гутарку пасля вось гэтых якраз нобелеўскіх уручэнняў прэмій, таму што там шмат было звязана са штучным інтэлектам, але вось мы так трошкі перанеслі. Я думаю, што мы пабудуем гутарку сёння так. Мне на нашай ніве у Андруся вось выйшаў артыкул. Я спасылачку скіну пад гэтым відэо. Усе, пра што мы будзем размаўляць, нейкія там артыкулы, спасылкі я пастараюся сабраць і потым скінуць, каб вы маглі пачытаць. Вось у Андруся выйшаў вельмі добры артыкул на нашай ніве пра штучны інтэлект. Мне вельмі спадабалася. І ён там узгадваў эсэ Дарья Амадей, это был генеральный директор компании Anthropic. Это компания, которая занимается штучным интеллектом. Эссе называется Machines of Loving Grace. І я прочитала, і шмат таких рэчаў я, дарэчы, не задумывалася, тому што як такі звычайны шэрагавы чытач, там, я карыстаюся чатам GPT, там нейкія дипфейкі мы абмяркоўваем у інтэрнэце, ну і так шмат я не думала пра гэта. Гэта мне прымусіла задумацца, што ў гэтым эсэ ён вельмі, па-першае, вельмі пазітыўна глядзіць на штучны інтэлект і яго шмат пазітыўных прадказанняў, што я асабіста там, на якія я глядзела з такім даволі скептыцызмам, і ён раздзяліў як бы гэтыя прадказанні на 5 сфер. Это там біялогія, нейранавука, эканоміка, мір, кіраванне і праца. І я вам прапаную, што зараз я вам буду па кожнай сферы даваць тое, як я зразумела, што якія ён прадказанні казаў, нейкі такое падсумаванне, а вы ці дадавайце пазітыўнае ў гэтую сферу, ці наадварот кажыце, з чым вы не згодныя, там што гэта нерэальна, гэта дрэнна і так далей. І калі вось мы пройдземся па маім сферам, мы можам абмеркаваць, як бы вашае пытанне, можа вам яшчэ дадатковыя сферы захочацца абмеркаваць. Дык вось, у гэтым эсэ Дар'я Амадей, я, напэўна, аб'яднаю біялогію і нейранавуку, таму што ідэя там аднолькавая даволі. І ён вельмі пазітыўна поглядаў на штучны інтэлект, як прыклад якраз прыводзіць нобелеўскую прэмію па хіміі, якую ўжо згадвала Яна, якая была за стварэнне штучнага інтэлекту AlphaFold, які прадказвае трохмерную структуру бялкоў на аснове іх амінакіслотных паслядоўнасцяў. Мне гэта, конечно, нічога не кажа, і тут, напэўна, я дам вось на пару хвілінак слова Яне, каб яна нам растлумачыла. Адзінае, што я зразумела, што гэта важна і класна, таму што замест там шматгадовых даследаванняў зараз гэта ўсё можна зрабіць за некалькі гадзін, даследаваць гэтыя бялкі, і гэта дапаможа лекі ствараць. Наколькі я правільна зразумела, Яна? Я, конечно, тоже таксама не біяхімік, але з таго, што як бы агулам, я думаю, не трэба дэталей для general public. Вось пратэін жа гэта, все, напэўна, ведаюць са школы, гэта такая доўгая малекула, якая складаецца з амінакіслот, з пэўных такіх вядомых амінакіслот. Мы ведаем, з чаго там мы можам разгледзець, з чаго складаецца пратэін, але цяжка прадказаць, як гэтыя амінакіслоты ў доўгім ланцугу пратэіна, яны між сабой рэагуюць. І калі яны рэагуюць, яны ствараюць пэўныя формы. Напрыклад, наша гэта ДНК, малекула, якую ўсе, пэўна, бачылі, яна ж таксама стварае сваю форму праз тое, што пэўныя часткі амінакіслоты рэагуюць паміж сабой, і праз гэтую рэакцыю яна так скручваецца.
Так вось як бы агулам у залежнасці ад складу вось гэтых амінакіслот яны могуць скручвацца па-самаму рознаму. І прадказаць гэта даволі складана. І ну як бы прадказваюць зараз. Раней гэта ўсё вызначалася вось адна структура пратэіна, там крышталаграфія, там запісваліся вось на дысках, там цэлыя кнігі як бы пісаліся. А зараз весь гэты аб'ём інфармацыі, ён не толькі ёсць лічбаваны, а яшчэ і апрацоўваецца настолькі хутка, што ну, раней не магло быць уяўлена. Ну, гэта сапраўды класная, хто я такая, каб казаць, што гэта не класная вынаходка. І сапраўды ўражвае, што ну, вось зараз можна гэта прадказаць. Наколькі можна лекі з гэтым ствараць? Ну, на мой погляд, гэта яшчэ вельмі вельмі гучная заява, таму што ў параўнанні з тым, што адбываецца ў нашым арганізме, нават калі мы будзем ведаць, як прадказаць форму пратэіна, даволі далёка ад гэтых ведаў да таго, каб мы ведалі, як гэта прымяніць і як уладкаваць пэўную там малекулу ў нашу складаную сістэму малекул і механізмаў. Таму ну, як бы дакладна гэта прарыў, але ну, гэта яшчэ ну, вельмі далёка да лячэння там ад розных хваробаў. Просто таму што тая складанасць, якая адбываецца ў нас арганізме, у кожнай клетцы там цэлыя мільёны рэакцый адбываюцца. Вось мне здаецца, што гэта занадта аптымістычна. Але штучны інтэлект хутка развіваецца, і тое, што мы там некалькі гадоў таму ўвогуле, ну, прынамсі, я не ведала пра штучны інтэлект і не ўяўляла, што я магу вось зараз сидзець там з тэлефонам размаўляць. Канешне, можа быць, я ўсё-такі на такой менш скептычнай баку. Я думаю, што 5-10 гадоў і мы даволі дакладна зможам як мінімум аналізаваць, што там адбываецца у нас у арганізме. У тым ліку з дапамогай радыёхіміі, дарэчы, таму што розныя ізатопы это такі шлях у персаналізаваную медыцыну, таму што ты як бы можаш мець кожную сваю малекулу памечанай і адсочваць. Ну да ладно, давайте не будзем пра гэта. У працяг твайго скептыцызму і працяг тэмы там як далей можна на здароўе паўплываць, карацей, ну вось у гэтым эсэ Амадей кажа, што галоўны яго прагноз і пазітыўны прагноз заключаецца ў тым, што ўсе даследаванні, якія займаюць там 50-100 гадоў, зараз можна з дапамогай усіх гэтых вось прылад штучнага інтэлекта рабіць за 5-10 гадоў. І ён прадказвае, што з такімі вось тэмпамі развіцця хутка ў свеце знікнуць усе хваробы, там не будзе ні інфекцыйных хвароб, ні рака, можна будзе рабіць прафілактыку генетычных захворванняў, прафілактыку Альцгеймера, будзе біялагічная свабода, там ён кажа, што людзі будуць выбіраць сабе любую внешнасць, там любую вагу, на рэпрадукцыю ўплываць, павялічыцца жыццё ў 2 разы ў людзей. То же самае пра нейранавуку, што зараз вельмі шмат там ментальных захворванняў, там і не толькі такіх ну сур'ёзных, там як псіхапаты, шизофрэнія і гэтак далей, але нават проста стрэс у людзей вялікі, і з дапамогай усіх гэтых даследаванняў таксама можна будзе там ад стрэса пазбаўляцца і нават тых жа псіхапатаў нейкія там перамены ў мозгу рабіць і вылечваць. І у мяне першая думка, калі я гэта чытала ўсё, дарэчы, ён пра гэту думку кажа ў наступным раздзеле пра эканоміку, пра тое, што, па-першае, ну, да, зусім нашай няроўнасці ў свеце, калі 1% належыць там 7 мільянерам, мільярдэрам у свеце, астатнія ўсе мы бедныя, то мы будзем як у тых у фільмах тыпу галодных гульняў і іншых, дзе там усе гэтыя вечна жывуць багацеі, а бедныя змагаюцца за тыя рэсурсы, якія ім не дасталіся. А другая думка, калі мы возьмем амерыканскую медыцыну, она самая дарагая ў свеце, і амерыканскай медыцынай валодаюць карпорацыі, там страхоўкамі, усе гэтыя частныя клінікі, ім фармацэўтычныя клінікі. Можа, гэта вее нейкай тэорыяй замоваў, але
ім невыгадна, каб людзі лячыліся ад хваробаў. У нас вось літаральна была нядаўна нейкая гутарка пра роды, і мы казалі, што ў Амерыцы, калі ты прыходзіш да доктара, яны не лечаць тваю хваробу, яны лечаць толькі сімптомы, тому што ім хочацца, каб ты прыходзіў ізноў траціў грошы. Таму як бы невыгадна вынаходзіць лекі ад ракаў ці прафілактыку рака, таму што людзі сотні тысяч даляраў трацяць, каб лекавацца ад гэтага рака. Таму таксама я не веру то, што там усе карпорацыі адразу такія стануць добрымі, давайце знойдзем там універсальныя лекі, якія вылечаць усе хваробы. Ну, вось такая думка, што вы думаеце? Ці верыце вы ў гэты пазітыўны прагноз, ці вы таксама скептычна адносіцеся, як і я, і можа я штосьці там не ўзгадала яшчэ з артыкула, можа Андрусь мяне паправіць. Ну, па-першае, трэба сказаць, што ўсё ж такі гэта эсэ, гэта як пэўны такі адказ на тое, што, в прынцыпе, да Дарио Амадеі было дастаткова так немало крытыкі, тое, што кампанія Антропік, яна, в прынцыпе, дастаткова вядомая сваімі падыходамі да, скажем так, вызначення рызыкаў, которые штучны інтэлект нясе, і яны даволі голасна пра іх казалі. У тым ліку Амадей, ён дастаткова шмат інтэрв'ю даваў наконт небяспекаў, скажем так, которые могуць узнікнуць, калі справы пойдуць не такім пазітыўным ключом. І гэта эсэ было напісанае хутчэй як спроба паказаць, што насамрэч ёсць вельмі шмат такіх пазітыўных сцэнароў, да которых трэба імкнуцца. І гэта, можна сказаць, як такі пазітыўны погляд, але далёка не выключны. Амадей, ён проста вядомы таксама тым, што ён кажа пра рызыкі. Іншыя могуць сказаць, што таксама спосаб так трошки расхайпіць прадукты, которые як бы кампанія стварае, тому што калі як бы ёсць пэўныя рызыкі, гэта азначае, што самі гэтыя сістэмы вельмі магутныя. Вось. Ну, і трэба сказаць, што сапраўды вельмі шмат можна сказаць пра такіх як бы пазітыўныя рэчы, которые могуць быць дасягнуты. І гэта нельга быць там, не варта быць там нейкім футурыстам ці фантастам, каб такія рэчы уявіць. І часткова пра такія рэчы якраз Амадей піша, калі вось браць тэму біялогіі, напрыклад. Можна проста банальна згадаць такую рэч, што ёсць дактары з абсалютна розным узроўнем падрыхтоўкі, а таксама тыя людзі, которые займаюцца менавіта дыягностыкай, яны сапраўды, можа быць, толькі што выйшлі з універсітэта, можа быць, яны не маюць дастаткова кваліфікацыі, рознае бывае. І калі сістэма, напрыклад, натрэніравана на вялікай там колькасці рэнтгенаўскіх здымкаў, ну і так далей, то сістэма штучнага інтэлекта можа насамрэч паказаць пэўную хваробу значна лепш, прадказаць з большай верагоднасцю, чым гэта зробіць чалавек ужо зараз. Гэта не нейкая там далёкая там фантастыка, гэта тое, што зараз ужо адбываецца. Калі ласка, Яна. Я чытала не так даўно даследаванне менавіта на тэму, вось дзе параўноўвалі, наколькі добра даюць дыягназы штучны інтэлект супраць дактароў. І выснова была не такая, што гэта лепей дае дыягназ. Лепей дае дыягназ, чым маладыя дактары і дактары першых 5 гадоў, але нашмат горш дае, чым дактары, якія там ўсё жыццё працавалі. То бок, не памятаю лічбы, не буду там казаць 40-60, але вось даволі вялікая разбежка яшчэ да вось вельмі такіх дасведчаных дактароў, але ў той же самы час і вялікая доўга яшчэ ідці вось гэтым маладым дактароў да вось гэтых да штучнага інтэлекта. Ну, то бок роўненька пасярэдзіне.
Я Ну, гэта я могу з сказать, таго, што мая цяперашняя такая думка, што ад штучнага інтэлекта з'яўленне штучнага інтэлекта проста дае як бы такі падзаднік тым, хто недастаткова вучыцца, недастаткова мае досвед даганяць штучны інтэлект. І гэта магчыма Я, ўсё, прынамсі. Што? но при гэтым гэтыя Ну. новыя дактары, яны ўжо, магчыма, ніколі не дагоняць яго. Вось гэта трэба падумаць, што яны Чаму? ўжо, магчыма, на дадзены момант, а, таму што штучны інтэлект не как бы яго развіццё пакуль што нікуды не запавольваецца. Усе кажуць, што ў нас ў людзей застаецца на гэта тым же а, самым а, узроўні. вось. Але, То есть, але хочу ну, тут, вибачаюсь, хочу додати такий якби, важний аспект, то, Добрий що point. насамрэч штучний інтелект, ён вельмі може просто бути як такий дапаможний інструмент для дактароў. Наприклад, малады доктор, который там скончыў універсітэт, гэта добрая рэч, которая можа там дапамагчы там навучыцца, напрыклад, штосьці падказаць, магчыма. І дзесьці я бачыў даследаванне, што менавіта вось такі сімбіёз, дзе доктар працуе разам з сістэмай штучнага інтэлекта, то ў такім разе якасць вось прагнозаў, дыягностыкі павялічваецца просто значна. Вось. Калі, напрыклад, штучны інтэлект паказвае, што на гэтым трэба звярнуць увагу, і доктор, напрыклад, вось звяртае ўвагу, і сапраўды выяўляецца, што там ёсць хвароба, напрыклад. Вось развіваючы тэму, вось поінт, які Мікіта закрануў, і вось і у адказ на твой поінт, глядзі, у нас ёсць цяперашні штучны інтэлект, які дасягнуў узроўню лепшага за медыцынскага там нейкага супрацоўніка, які там пабавіў да халеры часу там на універсітэт, ардырантуру, яшчэ штосьці, і ён ужо behind, пазадзі вось гэтага штучнага інтэлекту. І ён застанецца на ўзроўні адукацыі, хуткасці адукацыі прыкладна аднолькавым, калі не пагоршыцца, таму што з узростам хуткасць адукацыі не паскараецца, як мінімум застаецца на том же ўзроўні. А штучны інтэлект паскараецца ў сваёй адукацыі. То бок, вось з гэтага пункту гледжання, я думаю, што як прылада дадатковая, штучны інтэлект мае толькі сэнс для тых дактароў, якія ведаюць больш за штучны інтэлект. Калі ты ведаеш менш, чым штучны інтэлект, ужо зараз ён дае дыягназы лепш, тады гэта не ты яму дапамагаеш, не ён табе дапамагае, а ты ўжо яму дапамагаеш. То бок калькулятар там, напрыклад, ён дапамагае, калі ты разумееш і бачыш большую карціну, а ён толькі там лічбы складае. А калі ён ведае ўжо больш і лепш дыягназ, лічыць разлікі нашмат лепш, чым ты, тады ўжо, мне падаецца, гэта сімбіёз такі сумнеўны. Вось. Насамрэч, сапраўды, просто калі экстрапаляваць далей, тому што мы размаўляем в першую чаргу пра развіццё, пра такі пазітыўны сцэнар, і калі мы глядзім там наперад, там праз некалькі гадоў, магчыма, праз 5-10 гадоў, магчыма, пра наступны год, хто яго ведае, тому што ёсць новыя модели, которые сапраўды паказваюць вельмі добрыя вынікі на ўзроўні PhD. Канешне, трэба яшчэ размаўляць пра бенчмаркі, які яны адпавядаюць і так далей, але сапраўды прагрэс вельмі істотны, і кірунак, вектор развіцця менавіта такі, што чалавек застаецца сапраўды ззаду. Вось, і тым не менш, вось калі штучны інтэлект, напрыклад, навучаецца на дадзеных, также, в прынцыпе, навучаемся і мы. І калі ёсць, напрыклад, нейкі помощнік, который будзе нам дапамагаць палепшаць нашыя навыкі, это можа быць як чалавек, настаўнік, напрыклад, который лепш разбіраецца за нас і з якога мы вучымся. Так што гэта можна сабе ўявіць, што гэта будзе і виртуальный агент, который будет так само нас учить.
У мяне ёсць такое пытанне, увогуле, наколькі людзі, якія ў нас зараз тут чаці на нашым стрыме, вераць, што даволі хутка, праз 5-10 гадоў у нас з'явіцца агульны штучны інтэлект. Таму што кампаніі, OpenAI, Anthropic, яны ўсе даволі зараз, как сказаць, буліш, даволі пазітыўныя, што даволі хутка яны чакаюць, што яны ўжо змогуць гэта дасягнуць. Можна, конечно, закономок сказаць, што хайп, што яны там проста себе набіваюць цану, а з іншага іх вось гэтыя таймлайны, яны даволі скараціліся за апошні год ці два. То есть раней, там 3 гады таму казалі, ну, агульны штучны інтэлект, які будзе на ўзроўні чалавека, будзе ўсё рабіць як чалавек, троху лепш. Гэта там яшчэ, не знаю, там 20, 50, 100 гадоў, а ўжо многія ўжо чакаюць праз наступныя некалькі гадоў. Ось. І цікава, наколькі как бы вы ў гэта тут верыце, чакаеце гэтага, і наколькі гэта змене, калі мы кажам, што насамрэч з'явіўся штучны інтэлект агульны, які ў нас на ўзроўні любога чалавека. Лепш любога чалавека. Я ведаю, вось Андрусь пра гэта якраз сказаў у артыкуле. Можаш ты распавесці пра сваю думку? Так, ну, тут сапраўды даволі складанае пытанне, тому што хайпу вельмі шмат. Як таксама ёсць проста шмат чыннікаў, которые там могуць замінуць. І гэтыя чыннікі могуць быць абсалютна, скажем, самыя розныя. Ось, напрыклад, тое, што вытворчасць GPUs, ну, то бок графічных юнітаў, которые выкарыстоўваюцца для навучання мадэляў штучнага інтэлекта, іхная вытворчасць сканцэнтравана не проста в Тайване, в пэўным рэгіёне, нават у пэўным горадзе Тайваня. І, напрыклад, калі там штосьці, напрыклад, адбудзецца па той ці іншай прычыне, то все гэтыя працэсы могуць запаволіцца вельмі значна. Вось, як бы ёсць і праблемы з тым, што на гэта трэба вельмі вялікія рэсурсы, шмат электрычнасці, которую таксама трэба прадукаваць і так далей. То бок ёсць розныя чыннікі, которые могуць замінуць, дасягнуць гэтых небывалых вынікаў. Але тут проста таксама агульны інтэлект гэта справа такая, я б сказал, вельмі невызначаная. То бок насамрэч можна казаць хутчэй пра такі агульны карысны інтэлект, сістэму з такім дастаткова карысным інтэлектам для чалавека, который будзе проста выконваць нейкія там пэўныя таскі на ўзроўні чалавека, магчыма, на ўзроўні доктара навук там ці групы нейкай там кампаніі і так далей. Мне падаецца, што ў гэтым годзе мы убачым дастаткова прасунутыя так называемыя агенцкія сістэмы. Агент, умоўна кажучы, гэта штосьці, это нейкі штучны агент, который выконвае нейкія пэўныя таскі. Гэтыя таскі ён можа выконваць на працягу дастаткова доўгага часу і незалежна ад чалавека. Вось, агенцкія сістэмы мы ўжо бачым некаторы час, ці прыблізна гады 2, але яны былі, в прынцыпе, дастаткова прымітыўныя. У гэтым годзе мы пачнем бачыць, скажем, больш цікавыя рашэнні. Наконт новаторскіх сістэм, калі вось зноў жа вяртацца да майго гэтага артыкула, кампанія OpenAI неафіцыйна мае такі кшталту план по дасягненню агульнага штучнага інтэлекту. Ён складаецца з 5 такіх як бы этапаў. Агенты – гэта якраз трэці этап у гэтым плане. Першы этап – это такія больш-менш разумныя чат-боты, тое, што мы ўжо бачым некаторы час. Потым другі пункт – гэта думаючыя такія вось сістэмы.
І гэта прыблізна з такой як бы нацяжкай можна назваць вось новы клас мадэляў, которые яны зараз распрацавалі. O1, зараз вось хутка выйдзе O3. Гэта мадэлі, которые выкарыстоўваюць такі падыход chain of thought. Это як ланцужок думак, то бок такая мадэль можа думаць некаторы час і потым вяртаць нейкі адказ. Але гэта все ж таки яшчэ не аўтаномная такая вось сістэма. І наступны вось крок менавіта гэта агенцкія сістэмы. Я думаю, што да гэтага ўжо як бы дастаткова добрых мадэляў засталося не шмат часу. Хутка іх убачым. Потым вось наступныя пункты новатарскія мадэлі, которые там патэнцыйна могуць дапамагаць у адкрыццях, там дапамагаць даследчым камандам. І ўжо як бы пяты пункт гэта сістэма, которая здольная выконваць працу цэлай арганізацыі. Вось гэта такі як бы пяты пункт даволі прасунуты. Тут вось гэтыя два этапы патэнцыйна могуць заняць пэўны час, чым спатрэбяцца новыя такія алгарытмічныя рашэнні, тому што з момант ёсць вось трансформеры, которые фактычна зараз стандарт в індустрыі, але далёка не факт, што гэта вось менавіта тая сістэма, которая будзе дастатковая, каб дасягнуць гэтых вось этапаў, которые таким меркаваным, непублічным плане OpenAI кажется. Вось, то бок, адказ мой даволі доўгі, складана сказаць, колькі гэта можа заняць часу, але калі глядзець, напрыклад, на развіццё, которое вось было да гэтага, то можна дапусціць, што пры аптымістычным сцэнары гэта можа быць і ў бліжэйшыя гады. Я не паверю, што гэта аптымістычны сцэнар. Я проста лічу, што гэта песімістычны сцэнар, калі яны дасягнуць гэтага. Потому что мне цікава, калі уявіць, што ёсць сістэмы, якія на ўзроўні чалавека і лепш за чалавека, і яны робяць любую інтэлектуальную таску лепш за нас, любога з нас тут. Як гэта можа паўплываць увогуле на свет? Ці ўвогуле бачыце вы сябе ў такім свеце? Як гэта змяняе свет? То есть той же Дар'я Амадею сваёй сказаў, што у нас там как это працу людзі згубяць, але ў нас пачнуцца там можаш займацца чым хочаш, бла-бла-бла-бла-бла. Наколькі, калі так падумаць, калі ў нас будзе свет, у якім ёсць такія сістэмы, якія на ўзровень больш разумныя за чалавека, лагічна чакаць, што тады ў нас амаль што ўсё кіраванне, але вось кантроль над важнымі рэчамі будзе ў такіх сістэм, таму што яны проста аб'ектыўна будуць лепш за чалавека. То есть, напрыклад, калі мы берем ты ж машыны, зараз у нас ідзе працэс аўтаматызацыі кіравання, і адна з галоўных прычын, чаму гэта класна, таму што такія машыны больш бяспечныя для людзей. Яны рэагуюць хутчэй за чалавека, і ўвогуле гэта больш бяспечна. І калі так экстрапаліраваць, то любую сферу нашых жыцця, дзе сёння людзі удзельнічаюць, у ідэале можна было б замяніць машыны, то што гэта будзе больш бяспечна. І ўвогуле так атрымаецца, што у нейкім сэнсе будзе губляцца кантроль людзьмі. І думалі вы пра такое, хвалюе вас такое, ці вы не верыце, што ўвогуле такое магчыма? Сёння, калі там хтосьці пра артыкулы абапіраецца, я сёння буду на фільмы абапірацца, але я думала пра гэта, і мне адразу ў галаву прыходзіць фільм пра мсціўцаў, пра эру Альтрона і пра жалезнага чалавека. Чамусьці, калі мы кажам пра сверхштучны інтэлект, мне адразу гэтая карціна і пра адказнасць за свае ўчынкі. І я думаю, што тое, што здарылася ў гэтым фільме, там мінус супергероі, ўвогуле, гэта вельмі рэальна ў нашай будучыні, таму што я таксама вельмі шмат думаю пра адказнасць
навукоўцаў за свае стварэнні. Вось тыя людзі, якія стваралі там атамныя бомбы, ці навукоўцы, вось, ну, ці адказныя яны за то, што робяць, ці людзі, якія там кланіруюць авечку долі, але гэта можа прывесці да того, што яны будуць кланіраваць людзей. Ну, гэта пазітыўна ці негатыўна на свет кланіраванне? Ну, гэта насамрэч вельмі страшна, страшны механізм. І вось вучоныя, которые гэтыя робяць, а наколькі на іх гэта ляжыць адказнасць. То же самае пра штучны інтэлект. Мы, конечно, там можна пасмяяцца з тэорый замоў, там, там Тэрмінатар, Сара Коннор, ці там той же Жалезны чалавек і Альтрон, але гэта рэальныя сцэнары, якія могуць, можа, вось так вот, круто, мы такі прагрэс, мы там стварылі гэта, але потым што здарыцца з гэтым, калі ў свеце будзе сверхрозум, які, як вось Мікіта ўсё апісаў. І з аднаго боку гэта выглядае фантастычна, і гэта, напэўна, не пра маім жыцці, ну, а з іншага, ну, вполне рэальна. Яна, што думаеш? Я думаю, што ўрэшце рэшт мы будзем вось я пазітыўна думаю, што мы верагодна дойдзем да вось гэтага, дзе мы нічога не робім. Я практычна не веру, што гэта здарыцца, ну, на маім жыцці. Таму што калі я бачу вось зноў жа экстрапаляцыю таго, як чалавецтва рэагавала на вынаходкі, там тая ж індустрыяльная рэвалюцыя, калі людзям ужо не трэба было рукамі рабіць, а мы навучыліся рабіць хутка на канвееры і з мінімальным кантролем ад людзей. Гэта не пазбавіла нас працы, гэта проста памяняла нашу працу, нашу ролю. І нават калі я ўяўляю, што чалавеку не трэба будзе кантраляваць AI, я не думаю, што людзі будуць сядзець і проста без справы. Гэта толькі магчыма, калі AI заменіць дзяржаву, калі AI будзе як бы інкарпараваны не проста ў навуку, а ў кіраванне людзьмі. Таму што нават на данным узроўні мы, як навукоўцы, проста як грамадства, чалавецтва, мы ведаем настолькі шмат, але уводзім у практыку настолькі мала, што мне падаецца, што гэта працягнецца. Нават у паскораным варыянце мы ўсё яшчэ не будзем вельмі хутка інкарпарыраваць вось гэтыя дасягненні. І нават калі мы іх інкарпаруем, я не думаю, што гэта будзе такі адразу ж добры сцэнар, што працаваць не трэба, давайце вы не будзеце працаваць. Нам знойдзецца праца, якая будзе проста іншая. І я нават думала пра нейкі такі негатыўны сцэнар, што яшчэ не хутка AI там навучыцца ствараць чалавека. Таму, можа быць, некаторыя людзі будуць як матэрыял біялагічны. Ну, гэта ўжо такія страшылкі, пужалкі, але чаму б не? Як бы я бачу, што роля чалавека будзе вельмі хутка змяняцца. І яму знойдзецца роля да апошняга вось моманта, пакуль AI, штучны інтэлект, не стане як бы менавіта замяняць вось гэта кіраўніцтва. І прычым замяць кіраўніцтва не ў такім несправядлівым выглядзе, як гэта зараз адбываецца. Не толькі несправядлівым, а такім, дурнаватым трошку, таму што мы, як грамадства, я лічу, што мы шмат чаго робім на грамадскім узроўні не толькі вось несправядліва, таму што недастаткова ведаў шмат вось нейкіх перадусятасях вось гэтых чалавечых фактараў. Толькі вось на моманце, калі штучны інтэлект неяк вось гэтую сферу возьме, тады магчымы сцэнар, што мы будзем такі адпачываць і карыстацца дасягненнямі навукі. Проста самі дасягненні навукі без вось гэтага кіраўніцтва справядлівага, гэта хутчэй негатыўны сцэнар, песімістычны. Ну, гэта вось мой погляд. А вось, дарэчы, з гэтым эсэ таксама была пра сферу эканомікі і кіравання, і мне такая вось думка, ён пісаў, што у першую чаргу усе гэтыя AI-тэхналогіі штучнага інтэлекта будуць у дэмакратычных, уже развітых краінах, і паступова яны будуць распаўсюджвацца на менш развітыя, і што ж рабіць з аўтакрытычнымі, там, ось, напрыклад, у Расіі, дай-ка ім доступ да штучнага інтэлекту, там, ці Ірану, ці яшчэ якойсьці краіне, і там ён таксама намагаўся нейкі пазітыўны знайсці, што трэба будзе зрабіць нейкі там кангламерат дэмакратычных краінаў, і яны вось будуць гэтыя тэхналогіі трымаць у сябе і не даваць
называць іх гэтым тэрарыстычным краінам, але таксама ну як гэта зрабіць на практыцы мне цяжка сказаць, таму што ў нас уже нібыта ёсць НАТО, ну хай оно не штучны інтэлект, але таксама павінна абараняць свет і ніхера яно не абараняе, все равно войны. Таму мне вось такое, што калі гэтыя ўсе тэхналогіі пападуць не ў тыя рукі, яны будуць наадварот выкарыстоўвацца не для кіравання людзьмі, а для каб апрэс іх яшчэ больш там пераследу з дапамогай AI можна ж увогуле там чалавека ну як заўгодна знайсці і гэтак далей. Што ты Ну думаеш? так, гэтую тэму таксама гэты часта падымае Харарі, аўтар, я ўжо не памятаю, кніжак, вось, ізраільскі там навуковец папулярны. І ён якраз да прыклад прыводзіў, што вось былі таталітарныя краіны, быў наш вось гэтая кніжка, вось былі не знаю, магчыма, такі таксама прыклад прыводзіў, што Я читала толькі першы. што типа было КДБ такое дрэннае, яно сачыла за людзьмі, але яно не магло скеліцца добра, таму што колькі гэтых кДБістаў, колькі людзей у свеце, кожны кДБіст не можа сачыць за кожным чалавекам, таму гэта как не працавала. Але з дапамогай штучнага інтэлекту і ўвогуле аўтаматызацыя гэта ўсё можна будзе супер зручненька зрабіць. Ось, я, конечно, адразу праецырую на нашу любімае КДБ, на нашыя камеры, якія ў нас у Беларусі стаяць. Я, конечно, разумею, што ну, у нас мы это маглі такім чынам выкарыстаць. Да. І гэта, конечно, непакоіць такая магчымасць. Таксама калі спадзявацца на маральныя каштоўнасці якасці гэтых ну і вядома, што тыя карпорацыі, якія зараз штучным інтэлектам займаюцца, яны будуць вельмі багатыя, і спадзявацца на іх маральныя каштоўнасці не спадзяюся, таму што раз за разам даказвае, што нягледзячы там на ну, што там тварыцца ў іншых краінах, яны будуць супрацоўнічаць з тымі ж дыктатарамі і з усім, калі толькі ім будуць капаць грошы. Это не спыняе там амерыканскія карпорацыі у Кітае там супрацоўнічаць, і нават калі там кітайскі ўрад рэпрэсуе гэтых бедных уйгураў і гэтак далей, яны там ім это ўсё ок. То бок я ну, не веру, вось, тому што я не веру ў людзей, у іх маральныя каштоўнасці, што мы зараз так эволюцыянуем, вось там пра эканоміку, што як толькі ў людзей знікнуць хваробы, нібыта і эканоміка падцягнецца. Ну, таксама гэта спорна, што там яно ўсё з гэтых развітых краін перайдзе ў бедныя, тыпу Афрыку, усе гэтыя тэхналогіі. Ну, карцей, не ведаю. Оля, вось гледзячы вось на цяперашні свет, і якія рукі былі б добрыя? Вось я калі разважаю на гэта пытанне, я прыхаджу да таго, што няма такіх рук, якія добрыя. Не таму што трапіць у рукі гэта значыць знайсці добрага хазяйственніка. Няма ніякага хазяйственніка, няма ніякіх добрых рук. Добрыя рукі гэта калі мільёны рук карыстаюцца нечым. То бок гэта пра такое, што да, нават тое, што мы завем дэмакратычная краіна, і ці бываюць дэмакратычныя краіны з некалькімі сотнямі мільёнаў чалавек. Вось гэта пытанне даволі такі навуковае. Ці магчыма дэмакратыя у такога памеру супольнасці людзей? Насамрэч, адказ не вельмі такі пазітыўны. І вось крытык ці апанент вось гэтага Харарі, Дэвід Гарднер, ён у кнізе «The Dawn of Everything» раю нават пачытаць больш, чым Homo sapiens Харарі. Вось ён у сваёй кнізе як бы пра тое кажа, што насамрэч самы добры сцэнар гэта не калі трапіць у добрыя рукі, а калі не будзе гэтых увогуле рук, у якіх сканцэнтравана больш, чым вось невялікая колькасць людзей. То бок, ну, на данный момант я думаю, што гэта правільны падыход, што любая больш-менш манаполія, нават калі гэта невялікая колькасць людзей, якая будзе займацца AI і што-то там вырашаць, это ў любым выпадку просто ну, недобры сцэнар. Я не ведаю, наколькі, вось, можа, гэта пытанне да Андрусі, наколькі ўвогуле такое абстрактнае пытанне. Вось можа быць нейкі план, каб штучны інтэлект быў не ў адных руках вось кампаній нейкіх, а вось быў неяк развіваўся і кіраваўся, уплываўся
многімі людзьмі, можа праграмістамі, можа нейкімі рознымі small business, не ведаю. Ну вось зараз дакладна яны не есть больш-менш нейкія кангламераты, якія займаюцца AI. А ці ёсць такой сцэнар, што гэта будзе дасяжна вось розным людзям і яны будуць таксама ўплываць на развіццё? Каб ну вось думаю, ці ёсць вось гэты варыянт увогуле? Так, пытанне зразумела. Тут насамрэч ёсць некалькі такіх падыходаў. Адзін падыход можна абазначыць, ці варта open-source'іць, то бок выкладаць мадэлі, вагі да мадэляў вось у адкрыты доступ і даваць магчымасць супольнасці даследчыкаў, у тым ліку адукацыйным інстытуцыям і так далей, дапамагаць вось у гэтай гонцы да фінальнай destination, якая б гэта destination не была. То бок такі падыход, напрыклад, мае кампанія Meta, прынамсі пакуль што. Вось шэраг мадэляў, которые яны выдалі, гэта сям'я мадэляў Llama, яны, в прынцыпе, дастаткова добрыя, на іх аснове ствараюцца вельмі шмат іншых мадэляў, спецыялізаваных і так далей. Тое самае, дарэчы, зрабіла вось не так давно кампанія Alibaba кітайская, выдаўшы таксама мадэль дастаткова моцную в адкрыты доступ. Тут просто ёсць пэўныя такія акалічнасці, которые гэтаму могуць перашкодзіць. Першае тое, што трэніраваць такія мадэлі насамрэч вельмі дорага. Просто как бы разумелі, што вось менавіта спачатку самы такі вось дарагі працэс, гэта тое, што бярэцца вельмі велізарны просто масіў тэкстаў, вось, і фактычна скармліваецца як бы гэтай мадэлі, которая трэніруецца на працягу вельмі доўгага часу, ужываюцца вельмі шмат магутнасцяў, і бываецца гэта дастаткова доўгі час. Для трэніроўкі такіх мадэляў патрэбныя просто мільёны даляраў, то бок это магчыма сотні мільёнаў даляраў, то бок зноў жа залежыць ад прасунутасці сістэмы. І звычайным нават адукацыйным інстытуцыям ці больш дробным бізнесам гэта нерэальна. Тое, што зараз адбываецца, многія гэта робяць, тое, што вось на аснове гэтых вялікіх адкрытых мадэляў ці не абавязкова вялікіх адбываецца так званы fine-tuning, то бок ужываецца там свае дадзеныя, і на аснове гэтых мадэляў атрымліваецца новая мадэль, которая ўжо знаёмая з нейкім там дэйтасетам канкрэтным для кампаніі. Вось. То бок, на жаль, гэта не зусім тоесныя рэчы, тому што натрэніраваць вось менавіта такія вялікія карысныя мадэлі, калі мы кажам пра агульны штучны інтэлект, гэта просто даступна на дадзены момант просто невялікай колькасці кампаніяў, хоць зноў жа самі падыходы збольшага яны вядомыя. Яны вядомыя даследчыкам, таму што вынікі, да которых прыходзяць там розныя кампаніі, яны падобныя. То бок на пэўны момант адна кампанія выбіваецца в лідары. Вось, на дадзены момант OpenAI выдала новую такую сям'ю мадэляў, которые насамрэч паказваюць больш такія імпрэсіўныя вынікі, але паглядзім, што будзе далей. Вось. І другая рэч, калі мы кажам сапраўды пра вельмі прасунутыя сістэмы, гэта бяспека. Таму што вельмі важным становіцца тое, што мы можам у выніку атрымаць, калі мы працуем з гэтымі мадэлямі, прасунутымі, агульнымі мадэлямі. Напрыклад, уявім сабе, што нейкі там
bad actor, то бок нейкі кепскі гулец, там, допустим, арганізацыя попросіць гэту мадэль распрацаваць нейкі вірус, напрыклад, который там вынішчыць там палову чалавецтва, допустим, альбо сцэнар для атомнай бомбы, допустим. Таму тут вось менавіта такія пытанні становяцца таксама вельмі важнымі. Патрэбна, каб былі створаны такія як бы guardrails, которые там абмяжоўваюць, што ў гэтых мадэляў можна запытаць. І калі гэта знаходзіцца цалкам в адкрытым досягу, то тут ужо ёсць сапраўды пытанні. І зноў жа, якім чынам адбываецца вось гэта спаборніцтва на глобальным, калі, напрыклад, казаць пра свабоду слова, пра там для чаго выкарыстоўваюць тыя мадэлі, якая інфармацыя у іх закладзена, то гэта таксама актуальныя пытанні. Допустим, мы згадваліся там Расія, напрыклад, ці іншыя рэжымы, большая верагоднасць дасягнуць нейкіх такіх поспехаў ёсць менавіта Кітая, што, ну, зноў жа, даволі вялікія пытанні, як такія мадэлі будуць выкарыстоўвацца і для чаго. Ну, пажадана, канешне, каб ўсё ж такі лідарства было у дэмакратычных краін, і каб быў нейкі там кантроль, і сапраўды, на жаль, гэта не зусім зараз нават бачна в саміх дэмакратычных краінах, там, напрыклад, у Штатах зараз, по-моему, адбываюцца такія трошкі як бы гонкі без тармазоў, і не зусім зразумела, да чаго гэта ў выніку прыйдзе. Вось, рэчы, у сваім гэтым артыкуле нашай Ніве трошкі як бы таксама пісаў, што, на жаль, у мяне такое адчуванне, што мы просто банальна не гатовы нават да тых існых сістэм, которые зараз ёсць, і да тых праблем, которые яны ствараюць, не кажучы пра больш прасунутыя сістэмы. Так што, бясспрэчна, тут пагаджаюся, што праблема ёсць, і не зусім відавочна, як на іх адказваць. І яшчэ апошні пункт. Вы згадвалі пра распрацоўшчыкаў такіх сістэм, ці адчуваюць яны адказнасць. Адказнасць сапраўды многія адчуваюць, калі, напрыклад, браць вось нават бацькоў нейронных сетак, вось пра Джефа Хінтона, напрыклад, шмат хто як бы ведае, ён адзін з лаўрэатаў і Нобелеўскай прэміі, вось прэміі Тюрінга. Ён выйшаў з індустрыі і стаў такім сабе публічным крытыкам, тому што, ну, насамрэч, ён якраз бачыць гэтыя небяспекі і кажа пра тое, што мы якраз не гатовы да таго, каб вырашаць. Я яшчэ, можа быць, дадаў цікавую такую акалічнасць, што увогуле мы не разумеем, як працуюць бягучыя сістэмы штучнага інтэлекту. То есть яны будуюцца не тым шляхам, якім звычайна такое больш традыцыйнае праграмаванне робіцца, калі ты прыдумаў нейкі алгарытм, ты яго распісаў, закодзіў, і ён працуе. Са штучным інтэлектам, як Андрусь сказаў, тут трэніруеш, у тебя есть такая нейкая базавая, можна сказаць, алгарытм, як трэніруецца, потым ты гэта прыганяеш увесь інтэрнэт, увесь все тэксты, усё гэта праз гэты алгарытм, там атрымаецца такая агромная, вялічэзная такая колькасць вагоў, там тупа лікі, ось, і там ён нешта вывучае. Да? І потым ты ўжо береш какую-то сістэму, і потым уже праз яе пачынаеш выкарыстоўваць, і вось праганяеш праз яе ўжо там пытанні і адказы. Ось. А што само дакладна яно там навучылася, увогуле пакуль што ніхто не разумее. Ёсць асобныя каманды, асобныя праекты, якія там займаюцца, асобныя галіны вывучэння гэтага, і прагрэса там пакуль ён ёсць, але ён вельмі павольны, параўнанні з тым, з якой хуткасцю зараз ідзе развіццё менавіта вот этот вот новых capability, новых здольнасцяў сістэм,
Вось, разумее, як яно працуе, яно адстае і вельмі шмат. Таму ў нейкім сэнсе зараз вось меня, магчыма, як проста прыста как бы здзіўляе, што ёсць такія сістэмы, да, які мы пабудавалі, як зрабіць, якія працуюць абалденна, яны лепш за многіх людзей робяць шмат чаго, але мы дакладна не ведаем, як яны гэта робяць. Вось. І нас гэта асабліва, калі так глядзець, асабліва і не хвалюе ў нейкім сэнсе. Таму што людзям хутчэй важней, каб яно рэальна працавала, каб яно давала правільныя адказы, а вось як яно гэта робіць, і ці разумеем яно гэта робіць, гэта ўжо не настолькі важная частка гэтага. Вось. Таму ў нейкім сэнсе вось часта многія кажуць, што мы такім чынам зараз будуем такі alien mind, такі чужаземны розум, які мы не разумеем, як працуе, які выглядае, што ён быццам як нешта на чалавека падобнае, нейкія такія как бы якасці ў яго ёсць, як как бы у чалавека, таму што мы как бы его там трэнавалі, але насамрэч, што ўнутры, складана сказаць. Вось. Мне цікава, наколькі Андрюс будзе з гэтым згодны, вось, з тым, што ці разумеем мы, як яно працуе. Ну, скажем так, я частково тут пагаджуся, то бок алгарытмы для трэніроўкі вядомыя, вось таксама для файн-тюнінга, для таксама тое, што як бы дае ось такія вельмі добрыя вынікі, это навучанне з падмацаваннем, з чалавечым фідбэкам, вось гэта такі як бы secret sauce, который як бы это прывёў да такого як бы вельмі вялікага поспеху чата GPT і так далей. Але сапраўды тут хутчэй як бы пытанне, што адбываецца ось пасля, ось калі мы гэта трэніроўваем. Потому што сапраўды мы берем просто велізарныя масівы, там фактычна там все, што можна там спампаваць там з інтэрнэта, там з розных там крыніцаў і так далей. І потым ось якім чынам фармуюцца гэтыя вагі, вось, якія становяцца больш істотнымі і так далей, якім чынам іх дэбагіць, то бок знаходзяць там нейкія там памылкі, з гэтым праблема. Гэта, прынамсі, не публічна, трошкі ў гэтым ёсць прагрэс з гэтай новымі мадэлямі серыі O ад OpenAI, але, скажем так, гэта не публічна, то бок пакуль што мы можам толькі здагадвацца, і ёсць сапраўды цэлыя каманды, которые менавіта працуюць і спрабуюць зразумець эту логіку працы саміх такіх сістэм. Там крыху прагрэс ёсць, але сапраўды ён павольны. І я пагаджаюся, што гэта вялікая праблема, і гэта менавіта той накірунак даследаванняў, который вельмі зараз запатрабаваны. Андрусь, у працяг гэтага пытання, можна нешта інкарпараваць вось у гэты сам алгарытм навучання штучнага інтэлекта, каб у канцы канцоў, калі ён прыйдзе да рашэння, ён як бы расказаў сам, як ён да гэтага дайшоў і апісаў як бы свой шлях. Таму што мне вось гэта ўся гісторыя нагадвае, вось як адных дзяцей вучаць там маляваць там па крокам 1, 2, 3, гэта вось тыповае праграмаванне, а нехта кшталту мяне, так, вось тобі папера, вось фарбы, малюй, вось гэта твой результат, спрабуй, што хочаш. І як бы у рэшце рэшт, калі результат будзе і малюнак будзе намаляваны, проста падысці і спытаць, а як ты гэта зрабіў? І можна неяк вось гэты дадатак нейкі усунуць у штучны інтэлект, у мадэль саму? Каб не адбылося, што мы не ведаем, што ён робіць? Так, але тут зноў жа пытанне, наколькі мы можам быць упэўнены, што тое, што мы бачым у выніку, гэта сапраўды тое, што адбываецца. То бок на дадзены момант мы бачылі ўжо прэзентацыі з першых такіх мадэляў, которые выкарыстоўваюць chain of thought, то бок такія як бы reasoning models, которые сапраўды паказваюць шлях таго, як яны прыходзяць да адказа. Ну, гэта, наколькі, прынамсі, зараз можна спекуляваць, тому што зараз сярод даследчыкаў адбываюцца хутчэй спекуляцыі. Гэта адбываецца як такі пошук. І гэты пошук там
дае, напрыклад, больш пазітыўны адказ, там пазітыўны сама сістэма, яна просто спрабуе вымаліваць, што вось на такім этапе яна робіць тое, наступны этап такі-то, і у выніку вось адказ атрымаецца такі. Вось. Але гэта пакуль што толькі пачатковыя такія мадэлі. Можа быць, трэба спадзявацца, што далей такога будзе больш. Вось. Але гэта не так проста. Гэта вось зноў жа, гэта адна з такіх даследчых праблем, з которой б'юцца дастаткова сур'ёзна ўжо некаторы час. Я памятаю, там гады 2 таму была нейкая праца, здаецца, ад антропіка, ці каго там было вялікае у той час дасягнення ў гэтай механічнай interpretability, не ведаю, як па-беларуску сказаць, разуменне таго, як увогуле гэтыя вагі, што яны робяць, і як там адбываецца працэс. Ось. І там было такое дасягненне, што яны змаглі знайсці вось у гэтай велічэзнай матрыцы вагаў месца, дзе мадэль, там, здаецца, захоўвае інфармацыю пра тое, геаграфічную локацыю, там, Парыжа ці нешта такое. І што яны змаглі, глядзіце, мы тут памянялі тут лік адзін на іншы, ці нешта такое, і цяпер ён лічыць, што Парыж знаходзіцца там у Кітаі, напрыклад. І гэта была вялікая такая праца, і якая насамрэч паказвае, што мы вельмі мала разумеем, што ідзе ў гэтай мадэлі ёсць. То есть мы проста ведаем, што вялічэзны набор лікаў, а дзе што вось лагічна падумаць, што недзе ў гэтай мадэлі вось тут не ведаю, нешта за матэматыку, напрыклад, тут нешта за іншыя сферы знаходзіцца, але дзе і што, як яно звязана з усім гэтым, пакуль што гэта невядома. Таму і чакаць, што яна зможа растлумачыць, чаму яна прыйшла да адказу, таксама, наколькі я разумею, пакуль гэта не па-за нашымі здольнасцямі. Як усё песімістычна, таварышы. Як працуе, не ведае, а праблемы на манапулізацыі ўжо ёсць. Мне падаецца, праблема, вось якую ўжо казалі, што штучны інтэлект, і ўвогуле ўсе тэхналогіі, яны развіваюцца вельмі хутка апошнія гады. Там апошнія некалькі гадоў развілася больш, чым за папярэднія 50 гадоў. А мы, як людзі, мы не развіваемся. У нас такія ж маральныя каштоўнасці, наша дэмакратыя зараз па ўсяму свету ідзе ў рэгрэс, і таму вось гэта выклікае нейкае, я не ведаю, перасцярогі. Як там у эсэ прыводзіцца прыклад, што вось людзі там, якія палявалі і займаліся збіральніцтвам, калі ім паказаць, што было ў 20 ці 19 стагоддзі, для іх бы гэта казалось бы нерэальным. Таму можа мы вось такія яшчэ неандэртальцы, якія там не бачаць гэтай карціны будучыні, і асоба ўлічваючы, што нас людзі літаральна яшчэ пару гадоў таму верылі, што калі ты зробіш прышчэпку ад каранавіруса, ты 5G чып сабе уставіш, і такіх людзей было шмат, то што казаць, пытаць у іх, што яны думаюць пра штучны інтэлект. Калі яшчэ навукоўцаў не ведаюць, як это працуе, то звычайных людзей для гэта вообще нейкі там туманны альбіён. Мне вось пра будучыню цікава, напрыклад, уявім момант, што ў нас атрымалася зрабіць такі агульны штучны інтэлект, звышінтэлект, які мы неяк змаглі кантраляваць. Ось, як зменіцца сэнс нашага жыцця, таму што для мяне асабіста зараз вялікая частка сэнсу майго жыцця — гэта адчуваць, што я карысны для кагосьці іншага, што я магу нешта рабіць, я праграміст, я нешта раблю, аўдыокніжкі раблю, увогуле нешта раблю, і гэта камусьці карысна, акрамя мяне. І вось гэты сэнс жыцця, ён знікае у гэтай будучыні, таму што ўсё, што я магу рабіць, гэта сістэма зможа зрабіць лепш, і сэнсу ад мяне інкрэментальна я нічога не дадам. І таму ж трэба нейкі іншы сэнс шукаць. І вось я пакуль сижу, я не магу уявіць, які у мяне будзе сэнс у гэтай будучыні. Таму яна мяне у нейкім сэнсе таксама вельмі пужае. І мне цікава, наколькі ў астатніх, тому што, магчыма, у кагосьці сэнс жыцця, не ведаю, падарожнічаць. Падумаю, супер, вот гэтай будучыні, вот этот сэнс жыцця ідэальна падыходзіць. Але вось калі твой сэнс жыцця неяк выходзіць ад таго, што ты ўмееш рабіць, ад таго, што тебе падабаецца нешта паляпшаць, дапамагаць, то тады ў мяне пытаннішкі, як вы ў гэтай будучыні сябе бачыце.
Мне падаецца, гэта не будзе так рэзкі пераход, што гэта будзе настолькі павольна, што людзі паступова, там, можа, пры тваім жыцці ён і не памяняецца, той сэнс, а твае дзеці як бы ўжэ будуць там напалову і там, а ўнукі ўжо будуць у іншым сусвеце, што гэта ўсё-такі не будзе такі рэзкі скачок. А я таксама вось Мікіта, мяне гэта пытанне хвалявала. Я тады пісала пра сэнсы жыцця, менавіта праз гэты штучны інтэлект. Мне проста падаецца, зменіцца сэнс вось таго, што ты сказаў, да самого досведа жыццёвага. Вось ты проста жывеш з чалавекам, ты стасуешся, і ў гэтым сэнс. Няма вось гэтай мэты далёкай. Сэнс толькі ў тым, каб вось бавіць час. Можна сказаць, мы вернемся Існаваць, у мінулае, што людзі вось жылі ў сваім там лесе, груба кажучы. Яны там нешта рабілі, спявалі песні, запалілі касцёр, паелі, всё нармалёва. Асабліва можа, не было ў большасці мэты далёкай. І можа, і зараз для большасці нічога не зменіцца. Можа, за цябе вось гэтая місія дапамагаць зменіцца, але я не думаю, што гэта шмат людзей такую місію згубяць. Ну, і як Воля сказала, гэта не адбудзецца, мне падаецца, вельмі хутка. Это як гэта завецца? Ёсць жа вось розныя філасофскія кірункі, як завецца, калі няма асабліва сэнсу жыцця, вось экзістэнцыялізм. Сэнс у тым, што проста жыць это і ўсё. нігілізм, не? Напэўна. Так, нігілізм гэта калі проста няма сэнса. А экзістэнцыялізм, калі сэнс у тым, што каб проста жыць, вось пражываць гэты чалавечы досвед. Ой, как раз, может быть, это мой будет сенс нарешті там написать что-нибудь философское, можем книгу написать. Але, ну, зноў жа, агульны штучны інтэлект напіша лепш. Вось. Але думаю, што насамрэч займацца справамі, которые цікавыя. Я думаю, будзе больш крэатыўнай працы. Можа быць, людзі будуць больш ствараць. І мне асабіста вось падаецца, што калі мы глядзім такую аддаленую будучыню, будзе, ну, вось, калі дуже шмат усяго будзе аўтаматызавана, калі, таму што мы проста размаўляем пакуль што пра штучны інтэлект як такі, пра такія як бы сістэмы, которые там штосьці будуць рабіць, але можна таксама уявіць, што яны будуць целе, ну, то бок мы будзем бачыць роботаў, і роботаў будзе шмат, которые будуць дапамагаць, там, здымаць з нас нейкія там працы, которые там, не сказаць, што нам падабаюцца. І ўсё ў такім свеце мне здаецца, што будзе даволі шмат запатрабавання менавіта да такой чалавечай працы, дзе будзе там, дзе шмат аўтаматызацыі, дзе шмат вось такіх штучных сістэмаў, якраз людзям будзе хацецца нейкая кантакта, нейкая рэальная кантакта, чагосьці рэальнага. І трэба спадзявацца, што гэтага будзе больш, а не менш. А як вы думаеце, ці рэальны, я ізноў пра свае фільмы, ці рэальны будзе сцэнар серыяла Westworld? Ці вы уяўляеце, Не глядзеў. Яна не глядзела? Ну, Глядзела там сцэнар. сэнс, Кароткі што змест, стварылі да. вось якраз сверхінтэлект, стварылі такіх робатаў, якія поўнасцю выглядаюць як людзі, і з іх зрабілі парк для забаўляльны парк, дзе іх можна гвалтаваць, убіваць, забіваць, дзе можна што ўгодна з імі рабіць. Ну і там сэнс вось таксама гэтай этычнасці, наколькі этычна выкарыстоўваць. З аднаго боку, тыпу, ну яны ж робаты, ім там пачысцілі памяць, дзіркі залаталі, і зноў той парк забаўляльны. А з іншага, ну, гэтыя робаты яны адчувалі, яны разумелі, што адбываецца. Ну, я насамрэч... Ты пра тое, магчыма гэта ці гэта этычна? І ці магчыма вы бачыце такі сцэнар у будучыні, што робаты будуць не толькі там табе падлогу памыць, але каб там яшчэ нешта, ну, і наколькі гэта этычна, да, выкарыстоўваць для нейкага чагосьці таго, што мы не зрабілі з людзьмі, што гэта лічыцца злачынствам.
Ну, я могу отказать, потому что я бачу этот серіал, принаймні, перший сезон, на другим, я, здається, його кинув. Ось, ну, але якби мені особисто подається, що, в принципі, ми бачимо все більше і більше систему доповненої реальності, ось, VR-системи, і ось гэтыя новыя гульні, которые зараз ствараюцца, все больш і больш рэалістычныя. Асабіста, ну, надо там придумывать некий такі парк забаваў, калі можна просто апрануць хэдсет і там апынуцца ў такім віртуальным, который будзе, напэўна, все больш і больш прасунутым. Можна сабе уявіць, што будзе нейкі там пакой, дзе чалавек будзе атрымліваць, можа быць, нават нейкі экспірыенс такіх лёгкіх удараў, калі там, напрыклад, это нейкая там а-ля як стрелялка там ці, допустим, калі гэта нейкая там бой, вось, ну, то бок, я не думаю, што вось штосьці такое абсолютно складна, проста ўявіць, і не абавязкова прыдумляць такое вось тое, што там мы бачым в Westworld. Іншая рэч, наколькі гэта этычна, ну, натуральна, што тое, што паказана там, гэта зусім не этычна. І калі далей, насамрэч, працягваць гэтыя думкі, што калі мы распрацуем агульны штучны інтэлект, і што калі гэты агульны штучны інтэлект будзе мець self-awareness, ну, то бок Свядомасць. свядомасць, то бок усведамляць, што гэты штучны інтэлект это нейкая рэальная існасць. Вось, я думаю, што могуць постаць даволі шмат такіх легальных і разнастайных І пытанняў. цікавае пытанне пры гэтым, а як зразумець? Таму што ўжо некаторыя сістэмы ўжо пачынаюць нейкія праблёскі. Канешне, все кажуць, што гэта не тое, а на якім этапе мы скажам, што насамрэч яно свядомае. Тому што у нас нават няма такіх крытэрыяў, за якімі ўсе могуць пагадзіцца, што так, гэтая штука яна свядомая, яна не чалавек, яна не жывая, але яна свядомая. Уявіць, што нейкія такія крытэрыі будуць, вось іх пакуль няма. Іх пакуль, магчыма, ніхто не пагадзіцца, што яны будуць, што яны можна У прыдумаць меня такія. ёсць адказ на 2 вольных пытання. Такое будзе адбывацца, і такое неэтычна, нават калі няма самасвядомасці. Стой. Я Такое гуляю зараз в камп'ютэрныя гульні. Я думаю, што там такое забіваю дакладна будзе. Я забіваю ў камп'ютэрных гульнях персанажаў. Ці гэта этычна, ці не? Я лічу, што гэта ў такім варыянце, як гэта зараз, гэта этычна, але толькі таму, што ты не цалкам пагружаешся туды. У моманце, калі ты вось гэта пражываеш, гэта фармуе цябе, і нават калі сістэма сама, людзі, якія там забіваюцца, not self-aware, гэта мяняе цябе самого. Калі вось зараз ты гуляеш там, напрыклад, ты глядзіш там мульцік нейкі, так, гэта на гадзіну, на 2 цябе паўплывала, і ты забыў, але толькі дзякуючы таму, што гэта не занадта прасунутая версія гэтага кіно. Калі ты зайдзеш у віртуальную гэтую рэчаіснасць і некалькі дзён будзеш страляць людзей, гэта, безумоўна, цябе зменіць як чалавека, нават калі гэтыя істоты там не будуць самасвядомыя. І таму праз тое, што гэта ўплывае на самого чалавека, я лічу, што гэта проста неэтычна. Але такое я ўяўляю, што гэта будзе, таму што нават калі свядомыя тыя істоты будуць праблемы, таму што у нас там жывёлы, яны таксама свядомыя. Што мы з імі робім? Мы іх ямо. Свядомая, несвядомая, карову ямо, сабаку не ямо. Так што свядомасць гэта дакладна не пра тое, што будзе нас абмяжоўваць, мне падаецца. Трэба загадзя ўжо неяк штосьці прыдумляць, або калі не прыдумаем, ну будзем жыць у новым свеце. Так, Андрей. Я хацеў дадаць тое, што насамрэч ужо існыя гульні ствараюць дастаткова шмат праблем, то бок тут не варта экстраполяваць на далёкую будучыню. Напрыклад, вось чалавек, который паспрабаваў забіць Салмана Рушді, калі вы ведаеце пра гэты кейс,
Ён проста нарадзіўся ў Штатах. Вось ён паходзіць, здаецца, з сям'і з Лівана. Вось ён з'ездзіў, там хутчэй за ўсё радыкалізаваўся. Вось, але ён проста пасля проста сядзеў у сябе, замкнуўся ў падвале свайго дома і там гуляўся ў стрэлялкі, камп'ютарныя гульні. Ну, і накручваў сябе таксама рознымі радыкальнымі тэкстамі. Ну і ў выніку потым здзейсніў тэракт. То бок камп'ютарныя гульні ўжо і зараз ствараюць шмат праблем і шмат пытанняў выклікаюць. Будзе горш, я так разумею. Ну, Я гэта не з вельмі іншага вялікі боку гуляш. этычнасці. Просто гэта з іншага боку этычнасці. Для мяне этычнасць это менавіта калі з боку таго, на каго гэта как бы накіроўваецца, а не як уплывае. Увогуле, вось пытанне вось этычнасці, яно мяне пужае, шчыра кажучы, таму што я магу увидаць, што калі будзе штучны інтэлект, што гэта будзе па ўсім нашым такім крытэрыям істота, з якой трэба лічыцца як з чымсьці жывым. Да? І як гэта будзе рабіць, то есть ці можна яго капіраваць, ці можна яго ставіць на пазу. Усе гэта пытанні, яны ўвогуле дагэтуль асабліва так ніяк не прадумались, і я не магу увесь, як гэта пра гэта ўвогуле можна думаць, і як гэта паўплывае на наша как бы, я не ведаю, уяўленне пра этыку, пра тое, наколькі гэта не ведаю, катастрафічна наша праца з гэтымі штучнымі інтэлектамі будзе. Таму я б сказал, што нет, яны не з'яўляюцца істотамі, якія меюць нейкія правы, кропка. Потому што калі мы пачнем, што яны меюць правы, я не ведаю, што да чаго гэта можа прывесці. Калі яны не жывыя істоты, ты лічыш гэта этычна? А калі яны не жывыя істоты, не маюць самасвядомасці? Ось таму я баюся, этычна? што... Да. У гэтым плане, да, я, наверное, буду лічыць, што гэта этычна. Да. Уже ёсць гісторыі, там які-нибудь у жоўтых газетах, што там дзяўчына спампавала сабе прыладу з штучным інтэлектам бойфрэндам, і она настолькі там з ім уже ў стасунках была, што ў яе вяселле разладзілася з рэальным бойфрэндам. Уяўляеце, наколькі ў будучыні такіх гісторый будзе і драм у жыцці. Я могу гэта легко весці, тому що я могу ведаць, што такі добры штучны інтэлект, ён будзе куды лепшы суразмоўца за любого чалавека. То есть, калі у тебя есть лепшы сябар, все равно гэты штучны будзе лепшы суразмоўца за твайго сябра. Як бы гэта жудасна не гучала, але вось я веру, што ён зможа быць лепш. І вось як гэтаму супрацьстаяць, вось каб не перайсці ў гэта вельмі комфортнае кола, якое цябе акружае вось такімі зноў жа штучнымі істотамі, якія цябе разумеюць, якія цябе падтрымліваюць, які тебе суперкамфортна, гэта будзе вельмі складана, мне падаецца. Мікіта, а навошта супраціўіцца гэтаму? Вось, как бы, потому что я как-то, мне падабаецца чалавецтва. Это цяпер табе няма альтэрнатывы, як бы з чым параўнаць. Да. Так што сустрэнемся праз 5 гадоў, можа там замест вас уже будзе штучны інтэлект, і я буду класныя гутаркі рабіць. І замест Самі запішуць. Замест эксперта, як Андруся, мы знойдзем так: беларускамоўны беларус. Штучны інтэлект створаны ў Беларусі. А там недзе было даследаванне ад Стэнфорда недавно, што яны там рабілі такую штуку, што яны там задавалі пытанні, там цягам 2 гадзін судзельнікі задавалі пытанні ім, потым на гэтым вывучаеш штучны інтэлект, і ён атрымаўся вельмі добра на них, как бы падобна таго чалавека, праз інтэрв'ю которого яго навучылі. То есть, как бы, это уже не так, магчыма, далёка, як можа падавацца. Так што паглядзім. Праз 5 гадоў, тым больш. Я хацеў яшчэ дадаць, што насамрэч зараз уже ёсць тул Notebook LM, можаце прагугліць, калі не чулі, ад Гугла, дзе можна проста взяць нейкі там масіў тэкстаў і так далей, і ён створыць на аснове гэтых тэкстаў такі кшталты штучны падкаст. Так што ўжо штучныя падкасты — гэта таксама новая рэальнасць.
Вось не будзе ў мяне працы. Я вось якраз хацела сказаць напрыканцы, вось як вы думаеце, праз колькі год вашу працу заменіць штучны інтэлект? Ці не паспее ён замяніць пры вашым жыцці? Вось калі ён распачаў з падкастера, то я, шчыра кажучы, не ведаю, наколькі гэта, таму што зараз ёсць такія гучкі, ты кідаеш там тэкст і голас агучвае тваё відэо, напрыклад. Але яно выглядае, пакуль яно гучыць ненатуральна, і я адразу магу, жывы чалавек ці AI агучыў, я магу выбраць. Таму мне вельмі цяжка сказаць, калі моя праца там посціць штосьці ў соцсетках, наколькі гэта хутка стане даступна, танна і заменіць чалавека, я не магу. Ці можаце вы сказаць у вашай працы, калі вас заменіць штучны інтэлект? Па-першае, наконт падкастаў, я, па-моему, чуў іх, і я ўжо не магу адлічыць. На англійскай мове я ўжо не адлічу, не адрозню. На беларускай я чуў там нейкія сінтэзатары, там пакуль што супер бачна, па-англійску, па-моему, ўжо ўсё. Уже мы дайшлі да таго ўроўня, што хера не адрозніш. Наконт аўтаматызацыі я чакаю, што цягам 5 гадоў, магчыма, я магу згубіць працу. Я ўяўляю, як такія сістэмы будуць куды лепшыя за мяне ў распрацоўцы, таму што яны змогуць больш увогуле ахапіць. Частка вялікай працы зразумець нашу сістэму, як яе памяняць, дзе і што трэба змяніць. І там яна вялікая, і там вялікая частка ўходзіць на то, щоб разумець, што і як дзе працуе. Я могу ведаць, што калі мы такую вялікую сістэму штучнага інтэллекта, яна зможа гэта лепш за мяне зрабіць, зразумець і зрабіць патрэбныя змены. Я песімістычна чакаю, што цягам 50 гадоў мае бягучыя навыкі будуць уже аўтаматызаваны. Я не думаю, што я згублю працу ў бліжэйшыя часы. Я думаю, што мне важна зараз фокус не толькі з навукі перамяшчаць на камунікацыю яшчэ больш, таму што я думаю, што згубяць многія, не многія навукоўцы, будзе менш патрэбы увогуле атрымліваць там PhD, напрыклад, і заставацца ў навуковай сферы, таму што будзе дастаткова невялікай колькасці вось такіх сапраўды вельмі дасведчаных, вельмі разумных навукоўцаў, і ім у дадатак трэба будзе шмат робатаў нейкіх такіх нават не робатаў, а проста вельмі разумных дэвайсаў, палепшаных, аўтаматызаваных. І гэта будзе дастаткова. І мне падаецца, проста паменшыцца колькасць навукоўцаў, але не так, што навукоўцы згубяць працу. Вось, як мне падаецца. Простой фактар, што шмат у нас яшчэ недаверу, прынамсі зараз, я думаю, доўгі час яшчэ будзе шмат недаверу да штучнага інтэлекта. І навука гэта такая вельмі чулівая сфера, дзе штосьці можа пайсці не так, праблема і рызыка вялікая. І таму вельмі доўгі час яшчэ будзе захоўвацца вось гэтая прафесія. Проста таму, што вельмі вялікія рызыкі, калі штосьці пойдзе не так. Асабліва вось з тымі ж самымі ядзернымі радыеактыўнымі рэчамі. Прынамсі, вось для кантролю і прыдумвання вось нейкіх эксперыментаў, даследавання. Вось. Я могу сказаць, што хутчэй за ўсё проста зменіцца прырода працы, то бок то, якім чынам мы працуем. Таму што калі глядзець, напрыклад, на даследчую працу, навуковую працу, хутчэй за ўсё сапраўды не варта чакаць згубы працы, наадварот, нейкіх інструментаў, которые будуць дапамагаць праводзіць даследаванні. І, мабыць, вось такая сістэма штучнага інтэлекта, которая там будзе у чымсьці працаваць як такі карысны памочнік, гэта штосьці, што шмат каму зараз бракуе. Іншая рэч, што сапраўды шмат сфераў, і адна з іх гэта праграмаванне.
Там ми насамрэч бачимо зараз ужо сістэмы, которые дастаткова прасунутыя і працуюць дастаткова добра. Ёсць вельмі шмат такіх Copilot сістэм, которые генеруюць код і так далей. Таму праграмістам насамрэч ёсць пра што падумаць. Вось, і асабліва калі это чалавек, который зараз толькі прыходзіць у сферу, вельмі шмат людзей просто абірае менавіта ісці ў праграмісты. Паправіючы, это зараз даволі спрэчны выбар, на жаль. Як не дзіўна, гуманітарныя навукі, крэатыўныя працы, мабыць, камбінацыя ось стэма і нейкіх крэатыўных гуманітарных сфер, гэта якраз тое, што будзе патрабавана. Цяжка сказаць пра нейкія таймлайны, вось, але я думаю, што мы усе трошкі будзем працаваць інакш. Ёсць выраз, я не ведаю, хто яго придумаў, это тое, што не штучны інтэлект вас пазбавіць працы, а чалавек, который працуе з штучным інтэлектам. Напэўна, нам усім трэба вучыцца неяк быць в сімбіёзе з новымі сістэмамі. Ну, з гэтым выразам я тут пессіміст, я не згодны. Я думаю, што гэта как бы ненадоўга нам патрэбна будзе чалавек у звязке з штучным інтэлектам. Чакаю, што ён даволі хутка дойдзе да этапа, што чалавек уже не будзе аследаваць. Наконт праграмавання я проста бачу, што ў нас, магчыма, яшчэ адно з самых ідэальных сфер, якую лёгка как бы інтэграваць штучны інтэлект. Што мы так уже працуем праз камп'ютары, толькі праз інтэрфейс, у нас няма нічога фізічнага, і там проста што замяніць аднаго праграміста на штучны інтэлект, как бы даволі лёгка. Як бы таксама можна пісаць у чаце, калі што ў камандзе, калі вы можаце гэта рабіць, і гэта вот такі ідэальная проста сфера, каб інтэграваць нешта штучнае. Так што я магу ведаць, што ў нас так хутчэй адбудзецца, чым у іншых сферах жыцця, напрыклад, у навуковай, дзе трэба фізічна нейкія эксперыменты нешта рабіць, магчыма, дай вас, што яшчэ больш часу спатрабуецца. Ну і тыя сферы, дзе там да стварэння робота ўсё-такі у нас яшчэ ёсць час, калі роботы будуць там, я не ведаю, штосьці рабіць фізічна. Таму я думаю, тых сферах, дзе менавіта трэба чалавек як асоба, там яны застануцца ў першую чаргу. Наконт роботаў я не ведаю, я вось гляджу ўжо зараз, я бачу, з'яўляюцца проста вось у мінулым годзе я яшчэ не шукала, а ў гэтым я бачу, бярэцца сістэма, і яна разлівае растворы, як ты хочаш, за 3 хвіліны. Гэта займала некалькі дзён, вось гэтыя эксперыменты. Зараз ты нагаварваеш штосьці, што ты хочаш прыкладна зрабіць, і ён уже стварае дызайн эксперымента, найбольш аптымальны з пункту гледжання статыстыкі там, і ўсялякіх вось гэтых матэматычных рэчаў. І ўжо робіць ён, проста разліць, гэта насамрэч функцыя, разліць растворы і атабраць растворы, гэта вельмі простыя. Это дэвайсы, якія, мне здаецца, уже праз 5 гадоў мы дакладна будзем іх бачыць. І таму вось функцыя вось гэтых людзей, якія яшчэ сядзяць і прыдумляюць эксперыменты, ну так, без падыхода матэматычнага, вось проста вось я сижу, такі прафесор, але розныя бываюць, розныя прафесары бываюць, розныя навукоўцы бываюць. Калі гэта слабы ўзровень, ён будзе вось памочнік ужо будзе яму знойдзены даволі хутка. Таму я кажу, што я бачу, што вось такі сімбіоз ужо даволі блізка, прынамсі ў навукі, ужо даволі хутка, нават без робота, які будзе вось такі, як там чалавечага выгляду, не трэба. А ці даверыла б ты роботу табе фрызуру зрабіць, ці манікюр? Фрызуру я сама сабе давяраю, да? Чик, і ўсё нармалёва праз месяц адрасце.
Мне яшчэ, ведаеце, падаецца, што пакуль вось жывуць тыя пакаленні, якія памятаюць, што такое чалавечая камунікацыя, то ім будзе вельмі цяжка пераключацца на якіхсьці сферах. Да, это вельмі зручна там, ну, пайсці без робота зрабіць. Напрыклад, мне ў краме я люблю, чтоб self-check, не ісці да касіркі, таму што, ну, я так мне заўсёды лепей і хутчэй. Але ёсць нейкія сферы, дзе, ну, я вось прывыкла так, вось я хачу хадзіць у кніжны клуб, абмяркоўваць кнігі з людзьмі, а не просто са штучным інтэлектам паразмаўляць. Якісьці рэчы, пакуль мы памятаем яшчэ старое жыццё, мы будзем рабіць, ну, як бы хацець рабіць як бы ў старым Ну, вось русле. такія утылітарныя рэчы, калі табе не проста патрэбен рэзультат без вось гэтай нейкай асаблівай эмацыйнай падтрымкі, чалавечага кантакту, яны мне падаецца вельмі хутка будуць заменены. Вось я падумала пра медыцыну, пра тое, дзе насамрэч ці даверыла бы я догляд за сваім здароўем ужо зараз. Я думаю, я уже давяраю там датчыкам там розных дэфіцытаў і аналізы, і там просто сэнсары для цела. Я давяраю ім больш, чым я пайду там у нейкую невядомую мне лабараторыю, яны там паблытаюць нешта. Таму што я магу просто ў рэжыме онлайн сачыць за сваімі паказчыкамі, аналізаваць сама, сачыць, дазволіць аналізаваць мае дадзеныя 24/7 штучнаму інтэлекту, хай не ідэальна, але ён увагу дакладна дае маім вось аналізам. У параўнанні з доктарам, які паглядзеў за 1 хвіліну на аналізы, можа проста прайшоўся, ага, всё, чырвонага няма, значыць, ты здаровы. Таму што там даволі такія таксама схемы не супер прасунутыя і ў медыцынскай сферы зараз. Таму я нават у медыцыне ўжо зараз я на сябе адчуваю, што я давяраю насамрэч больш штучнаму інтэлекту, нейкім такім больш разумным сістэмам, чым звычайнай традыцыйнай медыцыне. А я вось зараз зразумела, што, напрыклад, калі вось той свет будучыні, дзе ў нас усё будзе self-driving cars, ну, ўсё будзе кантралявацца, то калі якісьці там, я не знаю, хакеру дастаткова запусціць нейкі вірус, каб увогуле спыніць увесь сусвет. Наколькі гэта рэальна, калі хтосьці там захоча нейкую атаку, зараз не трэба атамную бомбу скідваць, проста трэба зайсці ў сістэму і штосьці зрабіць гэтаму інтэлекту, і проста ўсё шатдаун адразу будзе. Наколькі ён абаронены будзе гэты штучны інтэлект будучыні? Ну, тут насамрэч, канешне, шмат пытанняў па бяспецы, гэта факт, але проста таксама трэба разумець, што нават калі гэта будзе агульны штучны інтэлект, іх вельмі хутка будуць тысячы, мільёны, магчыма, агентаў штучных інтэлектаў. І тое самае, калі такія вялікія кампаніі маюць, напрыклад, нейкія, то ёсць проста цэлая галіна кампутарнай бяспекі. Я думаю, што у гэтым таксама шмат ідзе працы. Складана мне уявіць, што вось штосьці падобнае адбудзецца, што проста нейкі хакер цалкам там зламае ўсё. Але гэта не адмяняе проста велізарную колькасць самых розных рызыкаў. Можна вельмі шмат што уявіць, што, в прынцыпе, ужо зараз магчыма, якім чынам можна нанесці велізарную, пачынаючы ад аўтаномных дронаў, которые могуць быць выкарыстаны таксама логістычнымі арганізацыямі, там, у тым ліку там на распазнаванне твараў там, і т.д. і т.п. Вось, так што бяспека, яна вельмі важная, і чым больш прасунутыя сістэмы з'яўляюцца, тым больш эта галіна будзе патрабаваць велізарнай увагі. Таму ўсе, хто хвалюецца за сваю прафесію, могуць ісці ў гэтую галіну. Як паліцэйскія за паліцэйскую сферы штучнага інтэлекта, нешта такое.
Ну, я не ведаю, давайте на какой-нибудь позитыўнай ноце скончым. Это мне намалявалася сумная карціна, будзем сядзець без працы і баяцца там, што штучны інтэлект, я не знаю, штосьці нас у хаце нашай прыдушыць сваімі сістэмамі там кіслародным выключыць. Таму давайте штосьці пазітыўнае. Усё ж такі ёсць штосьці пазітыўнае ў штучным інтэлекце? Не, ніхто няма. Я просто пазітыўна, што калі я згублю работу, я разумею, што амаль шмат хто іншых аднаразова згубіць работы, і мы будзем проста ўсе ў адной такой вялікай цікавым моманце ў нашай гісторыі. Тады ўсе будзем разбірацца, што рабіць далей. Я, да рэчы, знайшла пазітыўны момант. Зараз жа штучны інтэлект ён добра размаўляе там на ангельскай, на расейскай, на такіх мовах, як беларуская, вельмі дрэнна. І пакуль усе будуць губляць працу там, таму што там мовы беларускай мовай будзе жыць, таму што штучны інтэлект будзе вельмі павольна вучыцца ўсё рабіць. Таму я думаю, не скора ён навучыцца агучваць кніжкі так добра, таму праца будзе, Мікіта. Ну, ўжо ёсць YouTube-канал, на якім выкладаюць аўтаматычна агучаныя па-беларуску кніжкі. Яны гучаць пакуль што ўсё ж такі троху жудасна. Таму што там все-таки моцна адчуваецца акцэнт, але я бачу, што тыя людзі, якімі іх вядуць, то я магу уявіць, што праз 2-3 гады яны палепшацца і будуць на ўзроўні прафесійных. Вы матэрыялы ім зробіце, каб яны трэніраваліся лепей. Со сваімі прафесійна агучанымі аўдыокніжкамі, там база будзе добрая. Ну да, я проста ўжо разумею, што я хачу з нашага боку, я буду адмыслова толькі не выкарыстоўваць штучны інтэлект увогуле. Для стварэння аўдыокніжак, увогуле для стварэння чаго-небудзь у нашай сферы, у нашым праекце. Каб пакінуць людзей, яшчэ не ведаю, на колькі гадоў, калі б у нас троху чалавечнасці заставалася. У нас будзе секта антышыі. Так што, так, пазітыў это не ко мне, это можа там кандрусю лепш. Так, і не ко мне таксама. Я думаю, што мы проста жывем у вельмі такі незвычайны час. Гэты час проста цікавы, таму што ён стварае шмат рызыкаў, а таксама шмат магчымасцяў. Мне насамрэч падаецца, што чалавецтва без штучнага інтэлекта мае вельмі шмат праблемаў, пачынаючы там з кліматычнымі зменамі, аўтарытарнымі рэжымамі і так далей. І калі, можа быць, нейкія больш прасунутыя сістэмы здолеюць нам дапамагчы разабрацца з сабой, можа быць, часткова вырашыць праблемы, которые мы і так стваралі, то, напэўна, будзе не кепска. Вось, калі хочаце аптымізма, зноў жа пачытайце Даріо Амадей, можна там таксама згадаць іншых футурыстаў, которые там бачаць вельмі там пазітыўныя сцэнары. Тэхна-аптымістаў вельмі шмат. Вось, таксама шмат думераў, которые там бачаць толькі негатыўныя сцэнары. Мне падаецца, што праўда дзесьці пасярэдзіне. Шмат хайпу, шмат такіх альбо вельмі негатыўных, альбо пазітыўных сцэнароў. Мне падаецца, што все будзе больш спакойна ісці. Дзякуй, сапраўды атрымалася пазітыўна, што праўда недзе пасярэдзіне, таму сябры, дзякуй вялікі за то, што прыйшлі на гэтую гутарку. Мне падаецца, нам і самім было цікава, і спадзяюся, нашым гледачам будзе цікава. Таму падтрымайце нас, калі ласка, падабайкай, падпішыцеся на канал. Да пабачэння ўсім. Дзякуй вялікі, да пабачэння. Дзякуй, пакуль.